разом в этой вёсочке, разом с ним. Так вот, Ой, пробачте меня, коли ласка. Завтра у 6 годин он выходит в Воложин и идет в церкву. И молится. А нанотехнологии это не для меня. Это it's not for me. Я такая трохи в этом сенсе. День добрый. Я сегодня снимаю прохожих людей. Можно вас снять? Я сегодня снимаю прохожих людей. Чи можна навести на вас камеру? Конечно, я ж не бритий. Але ви пригожі, звісно. Поглядіть, я завжди, коли кажу чоловіку, що він пригожий, його очі починають горіти. Так, я вас бачу так само, ви починаєте ухмилятися, і у вас очі починають горіти. Сняли? Так. Дякую вам. Бачите, я до вас підійшла, у вас був не вельми добрий настрой, але коли я вас спитала і сказала, що ви пригожі, ви почали ухмилятися. А ось так. Я ж не веду, до кого я підходжу. Курлик-курлик. Так, ну що? Так, у мене сриваються стрими. Я останній раз бачила, що я бачу себе, і я себе чую, і мені здавалося, що я накладую стрим на стрим. Просто. І не ведаю, чому так відбувається. Так, ми вже сьогодні... Вау! А, це лепше, що я за сьогодні бачила. Давай, руку. Моїм українським зябрам готові сподобається. Просто клево. Просто клево. Просто клево. Так, ну что? Я навіть не хочу пальчатки одягати, потому что мені здається, що я знову вирублю стрім і буду опять одна. Знов одна. Знов мене усі покинуть. Василь Сокоч. Дякую. Я сорвала свой стрим. Я хотела подписать незалежность ГТЯ и натиснула кнопку «Выключить стрим». Я это зробила не специально. Пробачьте меня, коли ласочка. Ось мої білоруські сябри. Я сьогодні усім розповідаю, що вони самі пригожі люди. І у їх, ну я ж кажу, я не починаю ухмилятися, і у їх глази очі горять. Гэта заўсёды працуе, правда? Я кажу, калі я кажу, у нас люди вельмі прыгожыя, у людзей пачынаюць вочы блісцець, і яны начинаюць ухмыляцца. Ну, я же, это заўсёды працуе, правда? Так, ну болей людзей не станце. А там по праграме мы кудысьці ідзем ці не? Не чулі нічога? Ніякай праграмы няма? Ну, мы такія. Ну і добре. Так, ну стаять плакати інтеграцію Росії гэта. Я не бачу, треба поглядіти. Що нам написали? Не, союзу з агресором. Підтримую, звичайно, звісно, я проти ординців. Забула про Будапештський меморандум. Ну что? Я тут... Слухайте, насправді бути маленькою і худенькою – це вельми кльово, тому що ти можеш просочитися абсолютно в любую щель. Задав таке питання. І ось ухожу. Дядька Іван, так скажите, вот вы Ленина ведаете? Ну, чому ж не ведаю? Ведаю, но я думаю, он будет казать там вождь пролетариата. И что? И... Нечто. И он сказал, ну, конечно, ведаю. Ён самый великий хнюс. И я кажу, чему? Так як чему? Ён обещал землю, а у нас забрал опошнее. У нас было 6 гектаров земли, забрала опошнее. Пан Василь, Гарфілд повернувся. Я ведаю, що я в ефірі, коли до мене мій сябр заходить. Я вишу рукою. Гарфілд бачу, дякую. Слухайте, я така балда, що я не можу. Такий супер стрімер. Ну, ось хлопці стоять, я з ними розмовляла сьогодні, і ось наш з охорони, напевно, мені здається.
Артур, вітаю. До речі, я сьогодні бачила з Олексієм. Він мене привітав. Олексію, привіт. Це писав Гарфілд. Мабуть, там Олексій, який до мене звернувся. А я про брата одразу подумала, тому що у мене брат Олексій, і я йому так само передаю привітання. Але і він зрозумів, що я йому... Ну, мало людей сьогодні, поглядите, що це... 100, мабуть, 150. 150. Але усі наші. Слухайте, я поки врубала новий стрім, треба було вимкнути телеграм, але я этого не зробила, на жаль. Сам розказав і показав мені, я був в цьому домі. Так ось, в этой Батян, я до чого? Я думаю, мабуть, по сходах пройти і показати, скільки людей, кількість. Забирає, Росія присобачує собі, наприклад, Максима Горецького належить. Мені здається, більше людей прийшло, тому що я коли прийшла, було зовсім мало, а зараз вон тітушня стоїть. Тітушня, тихари ми їх називаємо. Наші тихари. А це наші сябри. Пригожі люди. Я сьогодні знімаю пригожих людей. Пригожі люди. Пригожі. Живі. Живі. Так, дорогі сябри, зараз у нас два опошні виступають у вольному мікрофоні. Коляска. Ага. Два опошніх виступлення, кажуть. Мабуть, ми зараз підемо пити каву теплую, тому що трохи я вже і підмерзла. Мені ручки мої, щоб знову не збити стрим, я не опраную перчатки, і мені руки вже просто відвалюються. Дякую вам велике. Не бойтесь, все свои. Все свои. Люди спожалися, що я їх знімаю. Але я не на площі, це добре. Люди так, треба питати, чи можна знімати, тому що поглядіть, пригожі люди. Дякую велике, дякую молоді. Так, і зараз слово має один з активних організаторів і тих, хто підтримує... Так, я, мабуть, ширим котом, я ще сьогодні порозмовляю трошки. Разом сотки за незалежність. Цей чоловік... Я порозмовляю ось і він. А я тільки про його розмовляю. Пойдемте широго кота здимем. Очень часто меня спрашивают, когда вы уже смените этот режим, когда что-то поменяется, когда что-то будем делать. На это можно ответить только одно. Когда вот здесь Бачите? не несколько сотен, а несколько тысяч. Бачите, що значить бути худенькою і маленькою? Когда они оторвут свои жопы с дивана, Пробачте, коли ласка. и станут здесь, Оп. они будут говорить, И я першим рада. Свирини, Сивчик, что-нибудь сделайте. А сами что? Вот сейчас люди, идет стрим, смотрят чат и говорят, давайте, когда вы Майдан устроите, поставьте палатки там, давайте идите на штурм. А сами сидят и чипсы похрустывают сейчас на диване под пивко. Вот когда выйдет всего 3,5%, достаточно 3,5%, чтобы любой режим самый авторитарный изменился. Для Беларуси это всего 300 тысяч. Причем не только здесь, а по всей стране. Поэтому необходимо организовывать группы в городах, организовывать подобные мероприятия там, а не только здесь. Должно быть децентрализованное движение. И иначе у нас все повторяется, все приходят сюда, собираются там 5-10 тысяч, потом люди похлопали, спели и разошлись. Необходимо, вот будет проходить совещание 26-го, новые формы протеста, будут решать, что как делать. Но самое главное — это поддержка народа. Потому что многие думают, что оппозиция, именно вот системная оппозиция спасет. Выйдет несколько десятков, сотен активистов, и вот они изменят все. А мы остальные десятки, сотни тысяч будем лежать на диване, и все само как-то произойдет. До тех пор, пока народ будет так думать, неважно, кто будет, Лукашенко, Путин какой-то, все будет одно и то же. Пока народ не возьмет власть в свои руки, пока народ не будет контролировать своих избранников, депутатов, президентов,
претендентов, все будет оставаться одинаково, потому что какого бы человека не избрали, он придет, он будет все равно наводить свои там порядки. Без контроля над властью ничего не изменится. Спасибо. Молодець! Дякую! Живе! Іриночко, дорогі сябри, зараз перед тим, як ми завершимо, тут з'являються все нові і нові виступавці. Давайте так, опошні 3 чоловіки у нас виступають. Спадар Хведер, будь ласка. Добрый день. Нил Гилевич в 2007 году написал верш, когда Россия подняла цены про нафту и газ. И он написал такой верш. Дебаты в народе. У народе, у конторы люд собрался. Мужики, кабеты, и такие кригвал Так. узнявся. Я хочу підійти до одного чоловіка. Я з ним сьогодні вже розмовляла, але А что за причина? вітаю. Дозвольте мені, коли ласка, зняти пригожого чоловіка. Я сьогодні знімаю пригожих людей. Видите, я сьогодні підходжу до людей і кажу, я хочу зняти пригожого чоловіка. І вони спочатку починають ухмилятися, а потім у їх в очі горить починають. І я сьогодні запалюю людям в очі просто. Тому я вітаю вас, пригожий чоловік. Вельми приємно. Поглядіть, які пригожі білоруси. Дякую вам. Ви бачите, пригожі люди. Я кажу сьогодні, що у нас вельми пригожі люди. Пригожі люди. Дякую. Бачите, що? Ну, от, підійди до чоловіка, скажи, що він пригожий, що він добрий, і все. І ви покорите його серце назавсюди. Так, идем. А я хотела подойти, я уже забыла, зачем я иду. Я в этом анекдоте про соску. Видите анекдот про соску? Ладно, я потом расскажу, бо він такий трохи похабний. Я хотела подойти до одного человека. Буде влада мови родна, буде газ і нафта. Бо тоді ми будемо самі весь рай у домі. Пробачте, Будемо коли жити господарями у щасливій простите. долі. Дякую, Лікі, дякую Нілу Гілевичу, дякую Спадару Хведеру. Будь ласка, Ігор. Вітаю, шановне господарство. Ой, я не пойду выступать в министры. Хочу Я не хочу. вам нагадати, що білоруси завсюди у своїй історії перемагали не колькістю, не масою, а інтелектом. Перемагали своїм мужним духом. Узгадайте битву під Грунвальдом, узгадайте битву під Воршей, коли ми малими силами перемогли на шмат більшу орду, яка прийшла до Сходу. Узгадайте слуцький збройний чин, коли ми змагалися супроть орди, супроть цілої армії, мужно, одважно. Особливо хочу звернутися до молоді. Узгадайте наших героїв, поглядіть, повстанці Калиновського. Так. Им было по 20, по 30 год. Это были сапраўдные герои. Поглядите на урад БНР. Там присутничали люди по 20, по 30 год. Згадайте 91 год, коли меньше 10% наших демократичних патріотів у парламенті домоглися признання незалежності Білорусі. Їм так само було по 30 год. Тому пам'ятаємо, що за нами правда, тому ми переможемо не масою, а менавіта нашою силою у правді. Пам'ятаємо це. Перемога буде за нами. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Дякую. Дякую, дорогі сябри. І на завершення нашого вольного мікрофона Спадар Микола Трофимчук. Я їхав сюди і не сподівався, що Дайте я подойду до достанеться пригожих мій людей. мікрофон. Я сьогодні знімаю почував, пригожих що тут людей. буде повна площа Я з вами вже бачилась. этой чужої Так. музики. Не буде. А я? Їхав, Так. писав собі, я спокійно Глядите, читаю. я сьогодні підходила до людей, казала їм, що я вельми пригожа. І вони починають одразу усміхатися, і потім їх бочі. Те товарищи не говорят, что мы... Поднимите руку, Слушайте, я до одного підійшла. кто Нет, так вы боится. понятно, вы Так, правы, і я такі... которые
Я звернувся Ну, слухайте, ну, до громади. им сорвали выходной. Я бы зараз с пивасом, старенько, сидел на диване, глядел телек, Первый канал. Так, а вы тут стоите, и ему не даете отпочивать. Вам не соромно? Нет, вы в Гоголе не жалеете. За себе А, вы оплатили банкет. бачу, Так, я згодна. ситуація тая ж. И в бензине, который на Тільки копейку стяги, Так. тестушки. А з гэтага року, калі я не памыляюся, 16 разоў паднялі ў гэтым годзе, 16 разоў паднялі на копейку. Калі я не памыляюся, можете написать мне. Але я так гляджу, я сама не кірую аўтамабіль, але я бачу. Продукты вам на машинах возят? Зрозумела, так, Она так, уже там. так. А в фондах всяких социальных платят зарплату? А що, сплачую? 45%. Я вам зараз відкрию воєнну тайну, у мене дисертація по налогам. Сябри, ну, у нас не Тому не як записано, гэта все а працює? на мікрофон, давайте вже зовсім опошній виступ з А- Мирон. А НДС это просто сказка. Он везде. Живе Білорусь! Ну что вы самый такие клёвый закон? Не, НДС, кстати, он зараз на другім плані. Перше, що ми зараз, гэта акциз, і маніпулююць выключна акцизом. І калі НДС не чапаюць, то акциз у нас, гэта тютюновые вырабы, гэта аўтамабілі, гэта нафтовые вот эти все розные. Абутак туды же уключили, там у нас есть акциз, а есть яшчэ контрольные марки. Яно называется по-інакшаму, але принцип дзеє той же самый. Тому мне так подобається обзови собаку собакам. Так, тому так. Мы, беларусы, насправді, дійсно сплачивают вельми высокие податки. И самое брыдкое, что я коли немецкую модель по налогах глядела, у них так само есть подоходный налог, але ён выключна з доходаў. А доход гэта тое, што чалавек зарабіў і патраціў. І вось гэта сальда, яно і пад налог падпадае. А у нас падаходны гэта тое, што ты зарабіў. Типа то, что остаток. Так, толькі яны сплачваюць падатак выключна, яны збіраюць розныя чэкі, банкаўскія выпіскі, і яны беруць за год доход, убіраюць расход, і вось гэты астатак яны аблагаюць налогам. Таму ён называецца падаходны. Ёсць, так, ёсць, ну, як у прыватным бізнесе, выручка і прибыль. Гэта ж разныя ўсе тэрміны. Потому что выручка это агульнае, што поступило на рахунок, там ёсць издержки, і яно убираецца. А у беларусаў А у нас везде. Тоже это не вариант, Ты потому что заработал, можно фонды Да, оплатил, должна быть ты конструктивная купил программа, а не покушать, просто Лукашенко. НДС. гэта двойное налогообложение, то, что у кодексе заборонено, это двойная податковая система. По-моему, Тогда это там все у нас с будет этих что-то получаться. банковских Вместо счетах чего Так. мы должны доходов добиться налог платить. Так, консолидации. с депозитов, так, 13% с И депозитов. власти. А Россия здесь вообще ни при чем. Поглядите, я сказала чоловіку, що він пригожий, я усміхається. Все, до зустрічі. А, до речі, я, напевно, з вами знайома, але я просто не ведаю, якщо люди у твари. Присоединить к себе. Ви мені потім на вухо шепніть, хто ви. И еще хочу сказать, Кого? что А там потом в базе нынешние улады, найдут. понятно, что вы все Когда будете относитесь к ним протокол плохо, составлять в но я базе как со найдут. стороны Слухайте, за смотрю, кого ви мені в чем сприймаєте? российская власть нет ничего. Я- Поэтому на данный момент... Мяне глядять зараз мої українські сябри, я ведаю, що яны зараз так сміються, бо яны ж мяне ведаюць. Ну, я говорю, Келен Мінська канал, сегодня он за- Україна беларускі. Так що приходьте до мяне на канал, гэта яшчэ в Facebook. Заходьте, вам сподобається те, що я роблю. Бачите, Василь Пацель, він з Києва. А, хорошо. Я україно-білоруський блогер. Ну, починаючи. Але, Оно такое, оно засасывает. так, мяне точно. Бачите. Але ви мені потім скажете на вуха, хто ви. Каб я, мабуть, ви долучитеся до мене, каб я ведала. Так, ладно, приставала к чоловіку. Посміялися, смішно такі. Цікавий. Треба буде з ним ще порозмовляти потім. Ви вже мені пробачте, що я чіпляюся до людей, але ну, мені ж так цікаво. Народна громада. Слухай, я прохожу мимо і кажу тільки народна громада, народна громада. Я сьогодні людям кажу, що я не прихожа. Чудово. Я не починаю тоді, я ж кажу, я не починаю хмилятися і в очі горять одразу. Одразу. Пішов. До побачення, пригожий чоловік. Ви зараз, ні, все одно здається. Не бойтеся кричати, білоруси. Іде дощ, насправді, я мокну, тому що я сьогодні
Не апранула куртку з капелюхам, і у мяне адкрытая голова. Я вас вітаю. Я вітаю. Я сьогодні людям кажу, що я не пригожа, і яны мне усміхаються, і у їх очі горять. Гэта з вами так само працюю, я гляжу. Правда? Я гляжу сьогодні білорусів вельми, не так багато, як вчора, але такі очі пригожі у людей. Я просто сьогодні хожу і здимаю просто, я не беру інтерв'ю, а просто здимаю і показую своїм сябрам пригожих людей. Малайчинка, все правильно. Так, будем працаваць. Я ваш верш, мы запишем ролик под яго, я яго забрала. Ён у меня ёсць. Так, Ян Гриб. Так, і мы з сябрамі вырашылі, што мы зробім ролик і абавязкова размясцім у сеткі. Каб людзі пачулі нашы, таму што наш друк пасаромеўся надрукаваць, пабаяліся. А украінскі інтэрнэт поўнасцю быў запоўнены. Я перадаў туды Украіну. Чуеце, украінцы? А наши побаяліся надрукаваць, хаця я даваў іх. Я зразумела, мы попрацуем над гэтым. Я яшчэ вас побачу, таму Добра. калі трэба будзе ваши вершы размясціць, звяртайцеся да мяне. Добра, моя хорошая. Я нікога не боюсь, таму што я патрыот сваёй краіны. І я заўсёды буду гарой за вас стаяць. Я хацеў яшчэ прачытаць верш на тему «Боже, не дай свині роги, а мужику панства». Белорусская пословица. Так, ёсць. Это там намек разрысты на луку. Ага. Так я не могу, потому что это музыка это, я думаю, не дойде и я не сорву пачуюць, так. просто. Так. Вот. А потым, калі у нас будуць, так сказать, сувязі якія, я вам перадам. Добра. А як гэта мне вам надаць? Ці вы зможаце мяне у сацыяльных сетках знайсці? Ці ёсць хто у вас у сацыяльных сетках, хто дапамагае? Дачушка у мяне толькі, бо я у этих социальных сетках, я разумею, так. Неандерталец з мікроскопом. Это нормально. Я толькі 2 кнопки ведаю. Я зразумела. Я вас побачу яшчэ. Ви, мабуть, наступного разу я заўсёды буду тут, і наступны раз просто прынясіце мне, потому что у мяне зараз один ваш верш, а я з дапамогай маіх украінскіх сяброў мы зробім ролички. Добра? Я такую пригожую дівчинку запомню. Дякую вам вялікі. Ви так само пригожі. Бачите? Так. Кажуть, що я пригажуня. Мені вельми приємно, тому що я сьогодні здимаю пригожих людей. Я нагадую своїм українським сябрам, хто ще не ведає. Ой, хто-то мене поймав. Хто глядить? Гарфілд, Василь Сокач, Артур Процан, Олег Улянський, пан Василь Пуцеля, пакуль і яшчэ далучыцца павінен Василь Інтэрхунта. Усе свае, короче. Усе свае. Мабыць, усіх пералікавала. Але мне ведаеце, я бачу, што по гэтым паведамленню, хто глядзіць, таму так, я зараз вымкну стрим, тому що ми закончили, і я хотіла порозмовляти з гэтым чалавекам, тому що ми з ім останній раз про податкову систему розмовляли, але я не зовсім зрозуміла. А мабуть, і на камеру. А пробачте, а мабуть, ми з вами на камеру порозмовляємо, я достану вухи свої, і ми з вами, тому що буде не вельми пригоже, що я поза камерою з вами шушукаюсь. Гэта не пытанне. Я просто повернуться до нашего податкового гэтага пытання. То, что мы с вами так. Не. Дякую велике. Я просто вас не чула останній раз. Мы з вами розмовляли. Ми з вами розмовляли на конт інтеграції, і ви казали, що, мабуть, зараз нам зможуть пропонувати лепший кодекс, який у нас існує на сьогодні. Я погоджуюсь, його треба переробляти, і мені здається, що це той момент, коли спалити і заново зробити. Податковий, в принципі, да. Так, тому що він суперечить вельми. Конечно, це подоход розний подоход. Так. І ведаеце, што дрэнна, я калі вывучала, у мяне дысертацыя па падатках, і калі вывучала,
Добрый день, подписывали декрет? Зараз чоловік працює. Ось, я ведаеце, з чым сутыкнулася, што да падатковага кодексу вельмі багата усялякіх рашэнняў, дадатковых дакументаў, якія супярэчаць кодексу ўвогуле. Ні, я не проводиться відповідності притягу певного терміну. Ні, я навіть на прикладі вам з податкового ремесленничества, то, що податки на ремесленника у нас створили, там гэта ідзе супярэчнасць з кодексом, яны падпадаюць пад падвойную. Так, я про гэта і кажу, што ёсць падатковы кодекс, а ёсць яшчэ... Эту норму трэба ўвесці ў кодекс. Вось, я про гэта і кажу. Ну і распавядзіце, у інтэграцыі што мы можам атрымаць добрага? Што добрага? Так. Роўныя умовы з такія, якімі прадстаўляе расійскім, напрыклад, канторам. Такія ж умовы і беларускім канторам. Напрыклад, увесці у спік дзяржпатрымкі па куплі ў лізінг нашай прадукцыі. Гэтага не было да пэўнага часу. Зараз гэта будзе. Гэта плюс для эканомікі Беларусі і для Беларусі. Так. Выбачайце. А тут мы чуем супраць інтэграцыі, то бок у тым ліку і супраць гэтага. І я кажу, што гэта заганная пазіцыя, гэта не слушная пазіцыя. Пазіцыя мусіць быць канкрэтна супраць палітычнай і фінансавай інтэграцыі. Згодна з вами, і я хотела... Гэта моя пазіцыя з першага мітынгу. Я разумею вас. Так, я разумею пра канкрэтныя рэчы і на якіх трэба рабіць ціск. Што гэта ідзе эканамічная інтэграцыя, але яна... Глядзіце, зараз, калі мы падпішам гэтыя дакументы, я ўчора чытала, што 28 з 31 карты яны падпісаны. Дорожныя карты. Тры пытанні не узгоднены. На тры пытанні можа быць больш карт. Мабыць, я з рэсурсу брала не вельмі падрабязную інфармацыю, так. Таму што я бачыла, што 28 з 31 пагодзілись. Там, я разумею, што там зараз эканамічнае пытанне. Так, але эканоміка, яна з палітыкай у адным, гэта адныя коні, якія цягнуць сані, разумееце? Я іх не падзяляю паміж сабой, гэта тэрміналогія выключна. Мы зараз прадмет размовы. Давайте разумеем гэта і не будзем пустых размоў весці. Так. Вы не ведаеце зместа карт, я не ведаю. І я не ведаю, так, але... Я запытаў Румуса, зараз калектыўны ўзорот аднёс, каб ён нам даў доступ азнаёміцца. Я чакаю, яны зараз адпіску праз 2 тыдні зрабілі адпіску, даслалі міністру эканомікі. І атрымліваецца, што яны зацягваюць гэта пытанне. Ну і мы ж бачым. Пытанне азнаямлення грамадскасці з вельмі важным для грамадскасці дакументам. Добра, глядзіце, у мяне вельмі пытанне... Што гэта такое? Гэта, Я пагоджваюсь гэта, таму мы тут на плошчы сёння. Это па-свінскі. Аднашэнне к беларускаму народу, свайму народу. Добра. Свінскія аднашэнні. Глядзіце, зараз падпісваюцца гэтыя карты, мабыць, у нас будуць змены. Мабыць, будуць і змены ў кодекс, але што... Я не мешаю працаваць. Глядзіце, зараз падпісваюцца дакументы, вельмі багата пытанняў паступае, што будзе рабіць Беларусь, калі адбудзецца гэтыя інтэграцыйныя працэсы і як далей сябе паводзіць. Таму што, вы ж разумееце, зараз эканоміка, потым палітыка, і яно проста нас задавіць аўтарытэтнасцю. Што нам рабіць? Давайте так, Лукашенко трымае пазіцыю, што незалежнасць гэта святое. Гэта фактычна яго крэда, чаму? Таму што яго рэжым залежыць ад незалежнасці ад Расіі. Гэта яго бяспека, мне здаецца, ў першую чаргу. Так. Гарантыя бяспекі. Так. Як дыктатара. Так, звычайна. Але не дыктатарам ён не можа быць. Таму Он можа быць мёртвым дыктатарам. Мы цяжкае пытанне з вами зараз падымаем. Я разумею. У нас падпісан зараз з кітайцамі кантракт. Дух гасподзін, дзе хоче, там і дыша. Можа, ты там падышаць. Так, зразумела. У нас зараз падпісан кантракт з Кітаем на $501 мільён, і мы плануем падпісаць, пагасіць... Мы беларусы. Падпісвалі ж ад імені беларусаў. Так, просто я вас успрымаю як... Я аднароднай грамады... Як украінку. Вы казалі, што у вас карані украінскія. Так, украінскія карані, але ў мяне дзве радзімыя, гэта трэба разумець, я беларуска і украінка. Дзякую. Такім чынам прапануюць пагасіць далгі часткова перад расейцамі. На ваш конт, як вы думаеце, мабыць, гэта трохі скасуюць... Так, скасуюць тыя дамоўленасці, якія зараз існуюць, і, мабыць, ён проста чакаў момент, каб
ціснуць уже з боку таго, што мы пагасім гэтыя крэдыты і не трэба нас за горла трымаць. Адпусціце трохі горла, мы разрахуемся, але будзем у суседскіх адносінах і далей знаходзіцца. І вось гэтыя дамоўленасці, якія зараз ёсць, ён трымаў час, ён атрымаў крэдыт ад Китая, вырашыў частину праблем, якія адбываюцца. Ще 23 тижні назад відомо, що 20-го не сустріли. Я не бачила по новинах. Я не бачила по новинах гэтага. Саміт з ЄАЕС. Він був запланований. Я разумею, што ён быў запланаваны. Такім чынам, што на ваш конт, як гэта можа адразіцца на сітуацыі нынешняй цалкам, якая адбываецца? Гэта, я скажу, што Китай поставіў плячо Беларусі. Дзякую яму за гэта. То есть мы можам спадзявацца на тое, што дамоўленасці яны будуць, але не настолькі крытычныя на конт таго, як можа адбыцца. Ну, конечно. Ці будзе гэта ўплыў на выбары будучага года? Ці яно адразіцца? Ну, якіх няма, я разумею. Правильно. И я думаю, что оппозиция, коли будет вот так себя вести, то они, извините, сольют победу, потому что у них нет единства, у них неслушная позиция относно России, у них куча яшчэ ляпов, які не дазволяць ім зрабіць ці здабыць перамогу. Што на ваш конт трэба зрабіць зараз з пазіцыі? Единство. Ну, адзінства гэта я зразумела. Вы паглядзіце, я сама партыйны чалавек, але я зараз у мяне вельмі багата сяброў з іншых партый. Мы падтрымуем адзін аднаго. Адзінства. Я зразумела вас. То гэта, умоўна кажучы, усім разам сабрацца грамадскім, напрыклад, нейкім асобным рухам. Ну, глядзіце, апазіцыя збіраецца. Падпісаць дамову, пачаць з гэтага, усталяваць правілы супрацы. Это основа. А пазней ужо вылучацца, як Статкевіч зрабіў глупства. Ці Анісім збіраецца зрабіць глупства. Разумееце, гэта будзе цырк на дроце. Гэта будзе смех для Бога і для людзей. Я б Статкевіча зараз не чапала ў гэтым пытанні, таму што чалавек 5 год... Я яго чапаў, буду чапаць у гэтым пытанні. Я зразумела вашу пазіцыю. Але я буду захішчаць яго таксама, таму што я з ім у адной партыі. Так, гэта ў маіх інтарэсах, таму што я сваё, я сябе яму давяраю. А акрамя мяне, у мяне больш нічога няма, разумееце? Таму для мяне гэта прынцыповая пазіцыя. Вось, я раблю высновкі, што трэба нам перарабляць кодекс, што Беларусь зараз у такім стане, што... Ну давайте так, нам трэба Беларусь перарабляць. Згодна. Згодна. Вось там таварыш стаяў сёння. Гэта першы беларус, з якім трэба працаваць. Таму што ён прапанаваў саюзнай дзяржаве быць. Ну, я супраць гэтага. Я Я ўпэўнена, што гэта лепшае, што вы зараз сказалі, яно добра закончыць наша інтэрв'ю. Я вас пачула, дзякую. Будзем абмяркоўваць такія думкі таксама. Слухайце, Ігор Ясна, як уже дзень. Слухайце, ва Ўкраіне таксама не планавалі Майдан, разумееце? У іх гэта адбылось са студэнтаў, з еўраінтэграцыі, разумееце? Украінцы, яны больш свабодныя, яны южныя. Я разумею, нам трэба да гэтага ісці. Украінцы захацелі да Москвы, захацелі да Польшы. Вы ведаеце, што мне за гэты стрым можа быць? Але я тут на плошчы з вамі размаўляю. Жыве Беларусь! Дзякую вам. Мне пацалавалі руку. Вельмі прыемна. Слухайце, я всех разгубіла. Ну, але я таксама паеду дадому. Хлопцы, я вас люблю. І дзяўчынкі, я вас таксама люблю. Я паеду дадому, таму што, бачыце, пакуль я размаўляла, усе разбегліся. І я не бачу ўжо свайго сябра Усіслава. Не, я бачу. Все, Усіслав, скажите, калі ласка, да пабачэння нашим сябрам, і я вымкну на прыемнай ноце і з прыгожым чалавекам стрым. Всем до побачення і доброго дня. Дякую.